Гэта по-мужчынску. Христос у воскрос! Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі ютуб-канала Радіо Марія. Ля мікрофона Олесь, і сёння у перадачы «Гэта по-мужчынску» мы вітаем Максима Ахінько. Пахвалёны Езус Христос. Навеки вечны аман. Максим, давай пачнем з такога пытання, адкуль ты паходзіш, з якой сям'і, з якой мясціны? Ну, я то десь так с 1997 года приехал тут из Казахстана. Мои бацькі попросту захотели жить в Беларуси. И как бы там нарадзіўся, але тут и школу, и все такое жыццё, то перейшов именно в Беларуси. И як бы так можна сказаць, бацькі мои былі, можна сказаць, такі неверуючыя, а сам-то прыйшоў до веры. Ну і такая справа была калісьці там, дзе мои бацькі хацелі жыць, на адной такой вёсцы. І былі такі пратэстанты, які папросту, хацелі паказаць фільм, як бы па-руску то Ісус, па-беларуску то Езус. І яны там дамовіліся, як я разумеў, з настаўнікамі школы, каб усіх тых дзяцей, кого можна было бы запрасіць там, дзе можна гэты быў фільм паказаць, в том будынку вясковым. І якраз это мне было ўжо там 10, можа 16, такі ўжо падлетковы или які-то падрастковы ўзрост, калі штосьці не хапала, якісь, может быть, бацькоўскія ўвагі, больш такой, может быть, і этот фільм, як я так себе разважаў уже доўгі час, як ён на мяне паўплываў. І было так цікава, што з іншого боку, можа, такі вже быў псіхалагічны стан перехода, і этот фільм, может быть, он як бы так натхніл мяне якімось таким каханнем, альбо ж якімось таким спакоем. І пасля яго просто мне далі новы запавет, і меня так натхніла яго заўсёды чытаць. Там, может быть, з раніцы, увечару. Я уже не памятаю, колькі там главы я чытаў, але так, может быть, 3 главы на раніцу. І гэта натхняла мяне самім разбудоўваць свой план малітвы, разбудоўваць сваё жыццё і як бы так адыходзіць ад такіх сапраўднай, ад той жыцця маіх, як мои там бацькі альбо мои браты два яшчэ маю, які малі свой вобраз жыцця. І так ад іх я адыходзіў і больш пераходзіў до васнавання, што лепей будет для мяне так, як я хачу, як я бачу в новым запавеце. І так можна так цалкам змяніў сваё жыццё. І было так, што я пачаў з раніцы вставаць о 6 гадзіне, так. І потым было так, што зрабіў такія сабе гімнастычныя, спартыўныя, такі, может быть, там зарядку якусь такую зрабіць себе з раніцы, такі парадак зрабіць себе пакой, заўсёды так было. І займацца такі, может быть, яшчэ так бегаць, может быть, кожны там да школы, і потом со школы до хаты. Ну і такая, можна сказаць, стала жыццё более спартовае, больш хацелось які спорта. Но дзіўна, я так себе гляжу, такія часы праходзяць уже такі шмат, больше за 20 гадоў, может, прайшло, як было такое навяртанне. І потым это навяртанне, калі я уже переехаў до Магілёва, там я уже яшчэ нічога не шукаў, царква у нас была, но мне царква як бы так там быў, але мне так не захапіла штосьці хадзіць да службаў. Я сам быў адзін такі в школе, і ніхто такіх веруючых я не бачыў, хто якусь практыку. Это тут, калі я ўжо ў Мінск прыехаў, то зразумеў, што ёсць традыцыя, ёсць бацькі, які водзяць сваіх дзяцей до касцёла, до катэхезы. Вот. А ў Магілёве я першы курс адвучыўся, і тут мой брат калісьці працаваў, я пад'ехаў так на лета, прыехаў, можа, падзарабіць якісь там грошы. Ну і так час шоў, і я пачаў захапляцца касцёлам, схадзіў да праваслаўных, паглядзеў, што даже так я быў раз у іўдэяў сінагогі, і пабачыў, так себе параўнаў, што для мяне бліжэй. І потым дзесьці так у верасні мяне запрасілі на сустрэчу моладзі. Якраз была такая же
верасню збіраюцца на студэнты, які прыязджаюць вучыцца ў Мінск. Прабач, а колькі табе год прыблізна было ў той час? Гэта калі браць уже ў Мінску, то Мінску дзесьці мне было уже 20, может быть 20 год было так. І так атрымалось, што там мне захапіла тым, што шмат такіх веруючых ёсць моладзі. Як я так сябе параўноўваў, Магілёўшчына як пустыня такой веры, калі ты не бачыш так шмат веры. Магілёве потом я знайшоў, ну але таксама гэта не зашмат было той час. І мне это вельмі захапіла. І потым, калі я вярнуўся далей вучыцца до Магілёва, то пачаў так інтарэсавацца в Магілёўскай катэдры. І так пазнаёмся там з сестрой Владимирой, там сестрой Ігнатіяй, якраз яны той час служылі там. І они мне там проводили, сестра Владимира провела катэхезу на переход веры з маці, охрестила, як могла в ті часи яшчэ, так как я 1986 года, и мать шукала, у кого можно себя хрестить детей. То есть она як бы мала такие жыццё з такімі як бы уже не роднымі бацькамі, бо 10 гадоў я уже не быў бацькоў. І яна так, может быть, выхоўвалася, я не ведаю, то ли это были лютераны альбо католікі, но она ведала, што трэба дзяцей ахрысціць. І вот так вот нас двоих, старэйшага і меня як малодшага, ахрысціла в лютеранства, а моего среднего брата, не памятаю, ну, хтосьці говорит православна, хтосьці католікі. І потым, калі як я лютеран прыйшоў до Магілёўскай катэдры, то мне папросту, ну, надо было катэхезу прайти, потым вызнанне веры, і такой пераход перайшоў, я стаў католікам. Ну і там я уже практыкаваўся, там я уже исповедаўся, там знаёмся з моладзі. Першы раз прыязджаў ў Мінск на сустрэчы моладзевага чування ў Мінску, мне вельмі таксама спадабалася ў той час. Вот. І так от потым, калі я скончыў вучобу уже ў Магілёве, я прыехаў да Мінску. І ў Мінску так уже пачаў больш моцна практыкаваць веру, там дзесьці чырвоны касцёл, дзесьці катэдра, дзесьці такое шукаў, хто мне будет бліжэй. Больш так з людзьмі знаёміўся, но катэдра, она больш так зацягнула, тому што больш з'явіліся знаёмствы з людзьмі. І штосьці там хтось уже запрашаў, можна якусь на пілігрымку буслаўскую, і то мне было цікава, ну, добра, хорошо, пойду. Максим, прабачай, а я хацеў вас трошки назад адкаціцца. А ці сустракаў ты нейкія перашкоды з боку бацькоў сваім вось гэтым закапленнем, ну, тым, што ты шукаў свой нейкі духовы шлях у розных месцах? Як бацькі, як твая сям'я на гэта рэагавала? Ну, бацькі, мама, она як бы заўсёды такая добрая. Па-першае, то цікавае, што калі я прыйшоў да веры, мне споведзі ніякой не было. І была такая першая споведь да мамы. То есть я папросту вызнаў ўсё, што было ў маім жыцці, што як бы такі, может быть, сваіх 16 гадоў. І мне так палегчала, так было добра, такі в такіх слезах, такі перед мамой ўсё вызнаў такое, які я быў. І потым як бы мяне это змяніла, і я пачаў папросту як бы так быць такім найлепшым, як бы дапамагаць маці, слухаць бацькоў, чтобы не было як бы такі перешкода была, может быть, моих старейших братов, бо они мали свое такое жыццё, и они так говорили, что такое им это не сподобалося. Але я так маю свою думку, маю сваё жыццё, і так заўсёды, пакуль я не выйшаў з дома, з хаты, пакуль я не прыехаў до Магілёва, пакуль я не стаў такім самастойным. Гэты час он ішоў такі крытыкаванне, можа, яшчэ і ў 20 гадоў, а калі больш і больш наше жыццё пачало расходзіцца, то больш так я адчуваў свой фундамент уже в жыцці, як бы больш веруючага чалавека, і в тым больш маю ў сябе каштоўнасці. І у нас такі розныя погляды, так як мой і старэйшы брат, як і сярэдні, то они заўсёды свае пазіцыі. І як папа говорыць, што мой тата, што ну, верым як бы там в душе, там як бы так, маці таксама там дастаткова в душе. А на практыке гэта ніяк не адлюстроўваецца. Так. Але ну, як бы так. Ну, а цяпер то, ведаеце, вельмі цікава, што могу да бацькоў прыехаць святаром, разам памаліцца,
ведаць, можна так сказаць. І это, ну, мае уже сваю якусь сваю багацце, мае якусь сваю уже штосьці лепшае. І таксама і браты ўжо бачылі святара, і як і сярэдні, і старэйшыя. І ведаю, што толькі каталіцкі святар, які можа быць прыехаць, і з якім можна паразмаўляць, можа быць, якісь на пытанне, можа быць. Но ўсё у усялякім выпадку, як бы іх не затахняе прыйсці да касцёла. Папа мой не хрышчаны таксама. Ну, так это, можа, это час такі савецкі, калісьці так пабудавала думку, што як бы так, ну, як я бачу у людзей, які тыя часы, яны як бы па-іншаму так сабе маюць думку наконт веры. І так прывесці да касцёла, ну, не ведаю. Маці як бы была і таксама і ў мінскай катедры, і бачыла, і на імшэ была, і на арганнай якісь канцэртах таксама, вельмі это добра ведае. Но бацька не нагой. Ну, бацька мой заўсёды, он такі чалавек, і даже з хаты не хоча кудысьці выязджаць, бо на вёсцы і всё, праца, альбо там уже як яны уже на пенсіі, то усялякім выпадку бацька, куды маці мая такая, она зацікавлена быць усюды. Вот. Ну, не ведаю, калі бы я так задаўся сабе такой мэтай, як іх прывесці да касцёла альбо да веры, ну, толькі сведчаннем сваім жыццём, як то оно есть, не ведаю, як таксама для сваіх братоў. Ну так. Было бы вельмі добра, калі бы не прыйшлі. Сваё жыццё — гэта лепшая катэхізацыя. Добра, давай вернемся зараз да таго, як ты пачаў паглыбляцца больш і больш у хрысціянскае жыццё. Ты сказаў, што пачаў прымаць удзел у пілігрымках у катэдры, у сустрэчах. Што адбывалася далей? На пілігрымка мне вельмі спадабалася тым, што гэта першы быў такі ўжо адпачынак ад працы, і па-другое, гэта знаёмства з людзьмі больш веруючымі, якія ішлі таксама в этой пілігрымцы, і я пачуў штосьці такі іншы такі дух, іншае жыццё, іншыя людзі, іншыя думкі, дзе ўжо няма тых думак маіх, можа быць сказаць, такіх маіх сяброў, якіх я працаваў на працаздаўцаў, или пазнаў свайго брата. Он адчыняў калісьці, першы, хто адчыняў, ён такі прыватны свой бізнес, і я на яго працаваў, потом ён прадаў свайму сябру, я на яго працаваў, і так атрымалася, што калі я пайшоў Буслав, я адпрасіўся, там, можа, на пару дзён, но калі я прайшоў два дні, то я чуў, што мне хочацца больш, бо это мала. І так атрымалася, што я так адчуваў вельмі дрэнна на другі дзень, этого шмат было ісці, і як бы так атрымалася, што мяне дазволілі шэты прайсці дні, і я так адчуў ад пачатку до канца, што такое ёсць пілігрымка, як сустракаюць, які людзі, які ветлівыя, і таксама гэта прырода, гэта малітва, то, што мне не хапала адчуць сябе, што такое ёсць вера. Бо, ну, сваё, як бы, што вера, свая, як ты моліш у сябе, як і ў сваім пакоі, так і сваё жыццё гэта бачыш, а тут уже такое болей супольнае такое малітва і людзей, і сяброўства, і так з'явіліся знаёмствы з людзьмі. І гэты людзі, ну, больш так веруючыя, больш они былі в Мінску, хтосьці вучыўся, хтосьці ўжо працаваў. І так пабудавалася, цяпер пабудавалася такое знаёмство ў сім'і. Цяпер то я іх ведаю, дзе бы не былі в Мінску, альбо ў Беларусі, альбо за Беларусі. Я ўжо іх ведаю, і они меня ведаюць. Ну, і калісьці можна паразмаўляць. Ну, это дало якусь сваю багацце, этого пілігрымка. Таксама, як і Буслаў прыйшлі ўжо, таксама адчувалася вельмі так. Першы такі, можна так сказаць, будынак вялікі, у сваім жыцці бачыш, што такі будынак, меня зусім, меня здзіўляла, я быў не толькі у Буславе, а па всій Беларусі бываў, як бы так дапамагаючы, можа, як валанцёр, там, про Хрыста, там, як бы, памагаючы, там, можа, продажамі тымі кнігамі і так далей. І было цікава, таксама пабачыў усіх касцёлаў Беларусі, мне здзіўляла, што такія прыгажосці ёсць у Беларусі. Не толькі ёсць Буслав, не толькі ёсць катедра Мінска, альбо чырвоны касцёл, а ёсць это паўсюль па Беларусі, і не толькі такі малым месца, а ёсць такія для іх такі шмат там зямлі, шмат такі касцёл вельмі цудоўны.
Вельмі багатая культурная каталіцкая спадчына Так, на так. Беларусі. Калі я быў оказывается. у тым году ў Казахстане, то я ведаю, што такое адсутнасці, ну, да, можна сказаць так же, можа, і праваслаўнай веры, і так можна сказаць, што можа адна царква ёсць, можа, две царквы. В Астане, калі я быў там у сваіх моих блізкіх, то там ёсць адна катедра і яшчэ адзін касцёл. А калі браць у Мінску, то ёсць адна катедра, ёсць чырвоны касцёл, і Залатая Горка, і іншыя шмат такіх касцёлаў у самой, ну, як бы так, в Алмаце, калі я таксама, ну, не шмат. Ну, ведаеце, вельмі цікава, калі так вот пачынаеш разумець, што такое ёсць вера каталіцкая, бо ёсць праваслаўная, а калі ты пераезжаеш, ну, праваслаўна — это аддзельнае жыццё, але там, чаму? Там, калі я прыехаў да Астаны, я там пайшоў першую чаргу в катедру Астаны, і я знайшоў уже там людзей, якія вот моладзь, якая собіраецца, дарослая моладзь, уже працуючая моладзь. Я знайшоў сябе вельмі хутка в гэтым месцы, і святароў таксама размовы як бы так хутка разбудавались, і святары таксама, які там быў адзін, і он таксама гаварыў, што я ведаю і беларускіх ксяндзоў, і то гэтак. Я думаю, які мір, такі 4000 кіламетраў, але адзін аднаго ведае, то бок гэта такая адзіная нейкая прастора, дзе людзі адзін з адным як бы стасуюцца, нягледзячы на тое, што між імі вялікія як бы адлегласці. Так, і калі я быў вот у Астане, я адчуваў сябе як у сябе. Як заўсёды, як і гарбатай, то гэтак, размовы, адкуль, што, як, ну, першае, што гавораць, ну, якасць адрозніваецца ментальнасць. Цікава, ну, адрозніваецца ментальнасць, но ну, як они говорят, что какие-то такие другие. Но я могу сказать, я им так сказал, что вы тоже можете быть другими, я тоже могу отшивать. Вот. Но только что, может быть, такий дух может трохи разный быть, что у них там так вот они себя, их гэта ідзе, и они там распавядаюць свою веру, распавядаюць, як они могут жить больше так с мусульманами, як они, ну, и это цікаво, ну, это краіна больш такая мусульманов, свае мечеці, шмат вельмі там мечецяў, і паглядзець, як вот католікі могуць быць там, ну, меня вельмі захапіла гэта. І может быть, касцёлаў там не шмат, але такія вот галоўных гарадоў в Казахстане есть. Я калі уже приехаў до Беларусі з святарамі, якімі размаўляў, они так говорят, что и там есть, и санктуарий Маці Божай таксама есть, азёрные. И я так ведаю, что их тоже есть жыццё такое же, как веры, как и у нас, что у их свои санктуарии, есть свои пилигримцы, и запрашаюць таксама, приезжайте. Цудоўна. То есть я яшчэ не только быў в Казахстане, быў у розных і краінах, як та і Польша, і іншых, там, можа, Гішпаніі. Можна, і заўсёды адчуваеш, як у сябе. Направда, тому што так саме взять поляков, заўсёды ветліва так вітаюць, заўсёды так прымаюць. Калі ведаеш святароў, таксама прымаюць. І гэта як бы такое, ведаеце, быў в Любліні, быў у Кракове, калі ведаеш каких-то, может быть, белорусских святароў, альбо, может, уже и польских, то заўсёды прымаюць, заўсёды можна і памаліцца, і пахадзіць, можна якісь, можа, экскурсію зробіць. Калісьці быў доўгі час і на Украіне быў, таксама было цікава паглядзець. А першае маё захапленне веры, вот касцёла было, так как я такой, можно сказать, подсоветского страны, можно сказать, Казахстана, трохи там быў в Москве, прыязджалі, калі ехалі в Беларусь. Першае маё ўражанне было, это 2000, может, 10, 9, я не ведаю, 9, 10, может, 10 так. Было ўражанне, это калі мы поехали в Львов, і там вельмі такое гістарычнае месца, і для мяне вельмі моцна ўсё здзівіла. І касцёлы, і што Маці Божа ў цэнтры, можа быць, самого Львова, Маці Божа, такая фігура вельмі такая вялікая, і мне это вельмі здзівіла. І зусім, што і іншая краіна, іншы якийсь горад, для мяне это было вельмі так вялікае такое здзіўленне. Потым, калі ўжо пачаў ездзіць там да Польшы, дзесьці быць па Беларусі таксама, то я вельмі шмат пачаў даведвацца, што такі прыгажосці ёсць шмат. Вот. І не только здесь. Моё просто такое
Чему такой вопрос у меня был? Потому что в Казахстане мы на одном месте жили, потом приехали в Беларусь, это вёска, потом штось там Могилёвщина, а потом Мінск. Мінскі штось почав уже ходить до костёла, і потом уже почав штось розуміць, але калі вы поза выезжать, может, Мінска или Беларусь, я больше так почав доведываться, які, есть цудоўны касцёл, якая архітэктура, якая акустыка пачаў даведвацца. І то, што я пачаў так знаёміцца з рознымі людзьмі, я даведвацца пачаў пра архітэктуру, пра гісторыю, пра спевы, там, можа, якісь літургія. І вельмі даваў мне такі больш зразуменне, таксама як быў у дамініканскім касцёле в Львове, там спявалі, быў я з дамініканцамі тады, і так атрымалася, што такая вельмі цікавая, вельмі такая быў прыгожая акустыка, калі не спявалі. І калі я гэта пачуў і потым пачаў так размаўляць, то в тыя часы вельмі добра так будавалі касцёлы, чтобы акустыка была, мікрафонаў тады яшчэ не было, і каб та акустыка была найпрыгажэйшая. І так будавалі вельмі, так файна, што меня это здзіўляла, што такая магчымасць была. Як потым пачалі такія размовы, ісце, што ксяндзы, калі праводзяць якісь пропаведзі, то там такія амбоны будавалі, і каб такая акустыка могла до ўсіх даходзіць. І такая зацікаўленасць появілася таксама к архітэктуры, як то в тыя часы уже як бы свой, можна сказаць, прагрэс быў якийсь. Максим, скажи, калі ласка, а што для цябе сёння складае служэнне ў каталіцкім касцёле? Як ты прымаеш удзел у каталіцкім жыцці сёння? Жыццё маё, як то сказаць, калі працуеш, як я то працую касцёле, то, як бы то служэнне, это, ведаеце, само служэнне, это разумець, па-першае, святара, потом патрэба касцёла, патрэба, што ты можаш зрабіць. Не толькі грошы могуць штосьці вырашаць, бо грошаў всіх не хватит. Кожны чалавек, які я бачу в любых месцах касцёла, калі буде бачыць патрэбы касцёла, што он чым можа дапамагчы. Может, не только один раз, а як бы, может быть, так стала чымсьці дапамагаць. Я думаю, што гэта вельмі моцна дапаможа і святару, і касцёлу в тых розных патрэбах. Розных, там шмат ёсць. Это трэба пытацца, можа, сестёр, якія, может быть, монахі, якія, может быть, могуць сказаць, якія ёсць патрэбы. І дапамагаць кожны раз, калі ёсць якія магчымасці. Можна так сказаць, што такі прыклад, снег упал, так? Наняць арганізацыю, якая гэта зробіць, это каштуе грошаў. А хопіць іх, не хопіць, невядома, так? А кожны верненькі возьмёт і пачне дапамагаць, гэта вельмі моцна дапаможа в той справе. Один, два, другі раз, кожны, а таксама і калі ёсць магчымасць самастойнасці, калі кожны можа дапамагаць, не пытаючы, што трэба альбо не трэба, просто запытацца, можа быць, там, тут, альбо тут, трэба разумець, як бы бачыць наперад, што трэба, бо калі гэта не зробіш, то хто это можа зрабіць? Адзін святар, але не хопіць іх сіл, каб это ўсё зрабіць. То есть бачыць і размаўляць, я так думаю, што трэба просто, маюць такі таксама сяброўства маюць, як бы і, можа быть, сёстрам, альбо з ксяндзом, маюць добрае сяброўства, разумеюць в патрэбах. Як так, як я бачу. Калі ёсць працоўнік, можа быць, касцёле, яго не хопіць на ўсіх тых справах, які трэба вырашаць. Альбо 2-3 працоўніка. Но ўсё залежыць, калі мы возьмем такі найбуйнейшы, як Буслав, то колькі трэба там людзей, каб гэта ўсё зрабіць. Можа быць, то трэба шмат людзей, і то такая, патрэбна такая дапамога. А чаму для цябе гэта важна? Ёсць людзі, якія такія больш пасіўныя, то бок яны, напрыклад, прыйшлі толькі на імшу, і калі там трэба чымсьці дапамагчы, яны такія, там, напрыклад, у наступны раз. Чаму для цябе гэта не абыякава? Всё залежыць, так как это было такое маё навяртанне, як я там прыйшоў. Я бачу, што гэта мне прынесло ў маім жыцці, які сяброўства, якое там, можа быць, атрымаў дабро, альбо атрымаў якісь такое адчуванне штосьці лепшага свайго жыцця.
оно дало мне магчымасць быць в таком вельмі добрым адчуванні жыцця, як бы можа сказаць, любві, можа быць, или какой-то такой вот павагі да сябе. І то дает, можна сказаць. І тут можна шмат такіх думак будаваць, што оно прыносіць, што оно дае. Оно кожным днём гэта можна пытанне себе пытаць. І для мяне першае, што я бачу, што павінна быць малітва, прыйсці да імшы, а потым даведвацца больш сваёй ахвярнасці, можа, якусь, можа быць, можна было даць. І таксама мы як бы сваім жыццём, можа быць, ідзём, як бы Пан Бог ёсць як бы творцам, і мы павінны вучыцца его такой развіццю, то есть павінны вучыцца ад яго быць як ён, як я бачу. І шукаючы праз касцёл або праз царкву или праз хрысціянскую веру, шукаючы пра як бы можна прыйсці бліжэй да Пана Бога. Размаўляючы, можа быць, рознымі людзьмі, які, можа быць, больш маюць веды, і в тым себя будаваць сваю духовнасць, будаваць сваё такое рэлігіёзнае жыццё больш моцнае. Заўсёды ёсць крызісы, я так могу сказаць, і они заўсёды прыходзяць, могуць прыйсці праз месяц, альбо ўжо былі, і это жыццё папросту мы можам адысці ад Бога, но галоўнае, я так думаю, што павінны мы прыйсці, знайсці зноў шлях, как прыйсці да Пана Бога. Крызісы, калі я, можа быць, так вельмі моцна зацікавлен верай, і ты ішоў, і таксама можна сустрэць тых крызісаў, і шмат бачу іншых людзей, таксама, які сустракаюць, хтосьці там, можа быць, з'язджае з Беларусі, жыццё змянілася, і потым уже там штосьці знаходзіць, што як бы так. Шмат людзей бачу. Ведаеце, я думаю, што трэба знаходзіць сваё такое вот в себе, што для мяне Бог задаць, што Он мне дае, што я адчуваю в гэтым, запытацца ў сваіх сяброў, запытацца розным такім пытаннямі і знайсці для цябе. Не было такое пытанне, што для мяне прынесла вера за такі доўгі час і што я гэтага атрымаў. Но я бачу, што я атрымаў шмат сяброў, я атрымаў шмат такіх ведаў, я атрымаў якусь сваё жыццё. Калі былі мы на Сантьяго де Компостела пілігрымцы, то мы сустрэлі аднаго святара гішпанскага, і ён вельмі так цікава сказаў, што для мяне ёсць две сям'і, ёсць кроўныя, а ёсць такі духоўныя. Я, можа, так сказаў, знайшоў себе вялікую такую сям'ю, як бы духоўную, якая таксама можа хтосьці клапаціцца, штосьці які запытаць пытанне, як тебе справа і іншае. Як я ўжо меркую, што ёсць свае отцы, маці, ёсць свае браты і сёстры. І я думаю, што вера мы павінны даходзіць до такой дасканаласці, што мы можам найлепшае перадаць. Найгоршае, як бы так папробуйце, як бы адвесці ад сябе, а працаваць над тым, каб у нас больш былі найлепшыя такія якасці веры, каб мы маглі разбудоўваць на будучыню і даваць добрыя прыклады. Но таксама веры мы сустракаем такія думкі, як бы дрэнныя і то іншае, такой спакусай. Но оно ўсё праходзіць, але гэта такое змаганне на тым, каб знайсці найбольш лепшае, увидзець штосьці іншае. Я калі маю якісь такое згаршэнне, я маю размову з шмат людзьмі і так шукаю праўду. І так паразмаўляў і нашоў, што в розных месцах, не толькі каталіцка, альбо просто в светскім жыцці, в розным є шмат плюсаў і шмат мінусаў. Толькі трэба шукаць, дзе больш плюсаў. І що таксама, як я думаю, наші думкі разбудаваны тым, што мы шукаем, то знаходзім. То калі мы хочам знайсці найлепшае, то знайдзем лепшае. Максима, скажы, якія ты штодзённыя духоўныя практыкі чыніш, якія дазваляюць табе духова менавіта ўзрастаць пастаянна. То бок не так, каб ты там зрабіў нешта такое, як, ведаеш, на аўтамаце зрабіў, таму што так трэба рабіць, і ўсё, і забыў пра гэта. А менавіта тое, да чаго ты падыходзіш так разумна, траціш менавіта свой час, як бы ў любові менавіта, не проста так, абы як, а ўважліва. Было такі таксама мне думкі аўтаматычнасці, што можна так хутка памаліцца, так як я шукаў калісьці
акрамя касцёла яшчэ штосьці, як я ўжо з рознымі людзьмі размаўляў, што так атрымліваецца, што акрамя касцёла шукаюць супольнасць, якой можна далучыцца да супольнасці. І так атрымала, што я далучыўся да свецкіх дамініканаў. На Беларусі ёсць, і так я так з імі пачаў маліцца ютрані, нешпары, якісь там дадатковыя малітвы, і штосьці пачаў другую іншую духовнасць даведвацца, што есть за святары доминиканские, как они уплывают на меня, какие, может быть, яшчэ могут показать, кроме тех моих молитв, которых я маю в себе. И, может, есть такие, теперь, как бы я, можно сказать, по вечных шлюбах доминиканских, то могу сказать, что кроме тых абавязковых молитв, как есть там Ютра, Нешпер, альбо там Ружанец и яшчэ додатковые молитвы. Ну, то бок ты их каждый день докладно читаешь. Есть Альва Регина, есть там Олюмина Клейзия, есть там наша молитва, связанная с доминиканцами. Так само, но это такие обовязки. Но я яшчэ дахожу, что молитва, это, по-перше, может быть, можно молитву пропусціць, калі ёсць добрыя ўчынкі, якая таксама будет молитвай. Можа чалавеку дапамагчы, может быть, мы можем молиться, але пропусціць галоўны такі накірунак, бо вот побач нас можа штосьці такое адбываецца, а мы в молитве і не бачым, што трэба штосьці зрабіць, так? Я так думаю, што может молитва таксама ёсць такім дзелам. Калі штосьці робіш добрае, працуеш, альбо там іншае, я думаю, што гэта найлепшая молитва, бо ты молитвы будуеш уже делами, а не только словами. То есть не только як можно, так мы можем выходить только на молитву, вот словами молимся, а ничего не делаем. Так я так бачу, что здесь может быть не помолиться, но яшчэ, ведаеце, есть автоматика. Так само з гэтым такім я сустрэў, што памалюсь як бы на аўтаматычна, але гэты час быў такой, калі, может быть, лепей было пазваніць, запытацца, может, все у тебя там добра, але там, может быть, трэба так адчуваць сябе, не только быць дзесьці ў сябе, але быць поза сябе і адчуваць больш такія справы, як бы малітоўныя, может быть, сваімі дзелами. Вот. А калі все добра, можно и помолиться, как бы так само. Такое вот разважать над своим развитием, это разважание над собой. Доведываться себе и доведываться, что для меня есть духовность, попробовать это сделать больше лепшим. Вот. Шмат пытаний, шмат размоваў. Так. Ну і перейдем уже до таких апошніх пытанняў. Як сучаснаму чалавеку, на твою думку, прыйсці да веры ў Бога? І ўвогуле, ці патрэбны сучаснаму чалавеку Бог? Я зараз не кажу пра веруючых людзей, а менавіта пра тых, хто, напрыклад, як вось твой бацька ведае штосьці пра Хрыста, але ён не веруючы чалавек. І вось тут такое пытанне, якое выходзіць з гэтага пытання: ці стае ўсяго касцёла для таго, каб сучасныя людзі прыходзілі да яго? Ці ёсць нейкія праблемы, ці наадварот усё створана такім чынам, каб сучасныя людзі навярталіся? Вельмі цяжка. Я так, калі быў маіх блізкіх людзей в Казахстане, да веры они вельмі добра так адносяцца, но каб іх прывесці да касцёла, у всех сваіх есть, можа, такі псіхалагічныя травмы, якісь то штосьці страціла, бо і, может быть, так не хацелось бы верить по Бога. Ну, а я так ім просто распавядаю сваё жыццё. Хочу даць ім, што мне принесло. Может быть, штосьці для себя найдёце добрае. У меня ёсць так само, як в Інстаграме, я пачаў штосьці там пісаць, распавядаць, і ёсць розныя такія падпіскі не толькі веруючых, есть мои знаёмыя там з іншай, можа, працы, альбо папросту з жыцця есть такія знаёмыя. І просто вот гледзячы на іхняе рэагаванне, як яны бачу з пункту гледжання, што я распавядаю, так само есть і падпіскі, допустим, в Інстаграме про Казахстане тых людзей, якіх я не ведаю, і да касцёла ніяк не маюць сваё дачынення. І я папросту, і мае племянніцы, як взять, так, они маюць свой такой пункт гледжання, свой вот на веру. Но я бы хацеў ім данесці то, што гэта вера мне дае, што дае мне чытанне Новага Запавета. Я не хочу сварыцца і як бы ім там робіць якийсь доказ, ёсць Бога альбо няма. Я хочу ім даць доказ, што это ёсць для мяне, чтобы они разумелі гэта, і можа тады они, может, як бы так адчуюць веру, адчуюць этот сэнс.
навертанні розны бываюць у людзей, хтосьці сам, хтосьці прывёў. Людзі так, все такі розныя, і знайсці які найлепшае ім такое растлумачэнне, для чаго ім Бог, это немагчыма. Это трэба просто, па-перше, навучыцца з ім сябраваць. Добра, калі ты маеш добрае з ім сяброўства, можна тогда і даведваецца, што Бог это не дрэнна, это вельмі добра. Ну і апошняе пытанне на сёння традыцыйнае. Калі б ты апынуўся перад папай рымскім, што б ты ў яго спытаў? Цікава. Разумею, што складана. Все пытаюцца адным пытаннем, калі папа прыедзе да Беларусі, все бы хацелі бы убачыць. Было бы вельмі так, калі так убачыць. І калі я быў у Казахстане год таму, прыїжджаў туды папа. Так. Это было, ведаеце, в катедры было так вельмі такія фотаздымкі они заставілі, і было так вельмі адчувалася, што вот прям урачыстая святасць. Так. І было таксама вот оно засталось штосьці ад папы тут, і было вельмі так адчувалася гэта. Вот. Не ведаю, што яшчэ можна запытацца. Можа быць, гэта галоўнае. Это было галоўнае в тыя часы, калі я вельмі моцна так цікавілася, калі ж все-таки прыедзе. Вот. Так калі бы ему прыехаў туды, до Ватыкану, то я таксама бы запытаўся, калі папа наш прыехаў. Было файна, не? Дзякуй вялікі, Максім, што сёння завітаў да нас. Дзякуй усім радыёслухачам і гледачам нашага каналу, што даглядзелі гэты выпуск да канца. Цісніце падабайку, распаўсюджвайце сваім сябрам, знаёмым, родным, бо для нас гэта вельмі важна. Христос воскрос! Сапраўды воскрос! З Богом! З Богом! Гэта па-мужчынску.